Раніцай, раніцай, рана, раненька, ледзь сонца ўзыдзе, я збіралася, нагрэўшы вадзіцы, вымыць чысненька падлогу ў святліцы. Потым думала, да рэчкі я збегаю, каб аеру нарваць каля берага, ды раскідаць на вільготным памосце. Хай у хаце водар чуецца моцны, каб мой любы, завітаўшы на парог, зноў сказаў мне, быццам так, незнарок: «Да чаго ж люблю, як пахне аер, больш за ўсё на свеце пахне аер». Але раніцы не было. Але сонца ў той дзень для мяне не ўзышло, а паўночы ў святліцу няпрошаным госцем варваўся чужынец у казцы і косы раскідаў мае на памосце. І востры, як стрэлка аеру, прыставіў да сэрца мне штык. Апошняе, што я запомніла, жудасны мамін крык.